Добрый дзень, паважанае спадарства. Гаворыць і паказвае свабода. З вами празкі акцэнт. Я, Юрый Дракахруст, а таксама мой калега Сергей Навумчык. Сергей, прывітанне. Прывітанне. Тэма нашай сённяшняй гутаркі заява Святланы Ціхановскай і яе ад'езд за межы Беларусі. Я нагадаю, што быў распаўсюджаны зварот Святланы Ціхановскай, у якім яна гаворыць, што народ зрабіў свой выбар. Таксама заклікае людзей падпарадкоўвацца закону, паважаць дакладней закон, не супраціўляцца міліцыі і не выходзіць на плошчы. Пасля гэтага стала вядома, што яна з'ехала ў Літву. Паведамляецца таксама, што яе туды вывезлі беларускія ўлады. Сергей, вот два гэтыя факты, яе зварот, яе заява і вот этот яе ад'езд, як бы вы ацанілі? Я хочу сказаць, што у сацыяльных сетках ідзе абмеркаванне і параўнанне вот этой яе заявы, большай увагу заявамі Андрея Дмитриева і Ярослава Романчука у снежні 2010 году. Вот в этом контексте ваша оценка. Ну, мне абсолютно адназначна зразумела, што у дадзеным выпадку на Святлану Ціхановскую, калі яна наведавала будынак цэнтральнай выбарчай камісіі, быў зроблены моцны, я сказал бы, каласальны ціск, ну, трэба думаць, з боку прадстаўнікоў спецслужбаў, сілавых структураў, адміністрацыі прэзідэнта, па-рознаму можна тут будоўваць версіі, мы пакуль гэтага не ведаем, пакуль што Святлана не патлумачыла гэтага, і, магчыма, она не патлумачыць гэтага, ну, вельмі яшчэ доўга, чаму мы пазней, магчыма, пра гэта таксама пагаворым. І ціск быў зроблены, безумоўна, для таго, каб яна пагадзілася пакінуць тэрыторыю Беларусі, што улады, трэба меркаваць, лічаць абсалютна неабходным элементам прызнання Лукашэнкі абраным прэзідэнтам, вось тымі лічбамі, якія яму назвала Ермошына, і спынення, якіх бы тое не было, народных пратэстаў. Адсюль і вываз яе менавіта уладамі, што ёй было сказана, якія ёй былі прад'яўленыя аргументы, можна толькі здагадвацца. Ну, я думаю, што тут мне таксама ясна меў месца самы элементарны шантаж. Шантаж мужам, які знаходзіцца ў турме, і з якога, мы гэта ведаем, здзекаваюцца, прычым здзекі ідуць не толькі з боку адміністрацыі, але і з, так бы мовіць, простых зняволеных, нібыта з прычыны, як гэта яны называюць, нізкага яго сацыяльнага статусу. Ёй маглі Святлане проста расказаць, што могуць зрабіць з Сергеем, тыя ж самыя зэкі ці адміністрацыі. У прынцыпе, гэтага магло быць абсалютна дастатковым. Ёй маглі сказаць пра дзяцей. Ёй маглі сказаць, што ўлады цудоўна ведаюць, дзе знаходзяцца дзеці, у каго яны знаходзяцца, і што пры жаданні, не, конечно, не ўлады, а нейкія дрэнныя людзі могуць штосьці недобрае зрабіць з дзецьмі, і гэтак далей, і гэтак далей. І, канешне, вось, калі ёй паставілі перад гэтым выбарам, дзеці, сям'я і далейшая палітычная дзейнасць, яна зрабіла той выбар, які яна зрабіла. У мяне абсалютна не павернецца язык хоць слова сказаць у яе асуджэнні. І вось з таго, што ты прыгадаў сацыяльныя сеткі, з таго, што я прачытаў на Фейсбуку, ну, мне здаецца, што большасць людзей, 90% у всякім разе, можа быць, я чытаю, ну, нейкія асаблівыя аккаунты, я не ведаю, але, ну, паставіліся да гэтага з разуменнем. У кожным разе, так сказаць, гэта быў ціск з боку улады, які у цывілізаванай дэмакратычнай прававой краіне вот у такой сітуацыі, ну, абсалютна немагчыма. Вот калі б такі ціск быў там
не ведаю, у Брытаніі, у Францыі, у Польшы, то просто десяткі кіраўнікоў спецслужбы і прэм'ер просто вылецелі у адстаўку в один день. Сергей, ну я бы все-таки вот хочу некалькі словаў сказаць про той аргумент, які я так ці інакш прочитаў, і значит некаторыя людзі вот это гавораць, параўноўваюць з заявамі тагачаснымі Дмітриева і Романчука. Ну вот я хочу нагадаць, что тады, скажем, той же Романчук, ён казаў: я асуджаю людзей, якія вот значит заклікаюць людзей на плошчу. Тады Дмітриев хвалил нават милицию. Тихановская этого не зрабила. Она сказала такую двухсэнсоўную рэч: народ зрабіў выбор. Ну а які выбор, думаете сами. Да, яна закликала людей не выходить, но она не сказала, что тое, что люди выходили, это кепска. Она не сказала, что те, кто закликали людей выходить, это кепские люди. Она этого не сказала. І в этом сэнсе вот яе цяперашняя заява, яна в принципе вытрыманая ў той стылістыцы, у якой яна вела всю кампанію. В этом сэнсе вот істотнае адрозненне, мне здаецца, ад 2010 году. Тады некаторыя, прынамсі некаторыя кандыдаты публічна заявлялі: все вырашыць плошча, все вырашыць плошча, ідзіце на плошчу. В дадзеным выпадку яна этого не казала. Яна не казала ніводны момант в сваёй кампаніі: ідзіце на плошчу. Ні да выбараў, ні пасля выбараў. І таму як бы, ну, тут, на мой погляд, нельга сказаць, что вот яна абяцала, вот яна гаварыла, а маўляў, зараз, бачыце, вот яна як бы здрадзіла сваім абяцаннем. Она не обещала гэтага. Мне здаецца, это даволі важны момант для того, каб вот ацэньваць яе учынак. Ну і я бы яшчэ сказаў, што ўсё ж таки в дадзеным выпадку, ну, из нас с тобой такие, может, кепские моралисты. Я в дадзеным выпадку не столько про мораль, а сколько про вот громадскую реакцию. Я думаю, что так же, как у компании, как бы ее пол был ее силой, и думаю, что в дадзеным выпадку это в значной ступени, для многих, принамсі, это будет оправданием вот этого ее учинку. Бо, ну, дарэчы, і на Дмітриева, і на Романчука тады таксама аказвались ціск. Вот. Ну, а все ж таки, я кажу, в нашей культуры, ну, жанчыне даравальна уступить ціску, у большей ступени даравальна, чем мужчину, потому что ціск на яе, конечно, был шалёны. Ну, вось, паколькі ты прыгадаў Дмітріева Романчука, мы да гэтага часу не ведаем сапраўды, які ціск все ж таки оказываўся на іх. Наколькі я памятаю, Романчук сказаў, што яго паставілі ў нейкія такія складаныя умовы рабіць выбор. Ну, мне падаецца, што, можа быць, гэта, ну, калі так ужыць такое слово, памылка, можа быць, і Дмітрий і Романчук праз нейкі час добра было, каб яны просто расказалі, што тады, так сказать, якім чынам на іх ціснулі. І вот, не ведаючы ўсіх абставінаў, ну, это мое прыватнае меркаванне, я не стаў бы асуджаць, ты кажаш пра жанчын, я не стаў бы нават асуджаць мужчын. Мы не ведаем, чым шантажавалі, і як бы кожны себе мог бы павесці ў такой сітуацыі. Датычна Святланы Ціхановскай, тут яшчэ я б звярнуў увагу вось на такія аспекты. Ну, ты прыгадываеш вось гэты зварот, які як бы ён ішоў другі, дзе яна сядзіць на канапе на фоне жалюзі нейкіх, а фактычна гэта было два зварота. Спачатку зварот запісаны нам, як выглядае на мабільны телефон, дзе, ну, яна просто вельмі перапалоханая, замучаная, змучаная, я б так сказаў. І вот там быў адзін такі нюанс. Я некалькі разоў прагледзеў гэты запіс аднахвілінны. Яна кажа, што я сваё рашэнне прыняла сама, без уздзеяння з боку блізкіх, з боку Сергея Ціхановскага, маецца на увазе, з боку штаба, без всялякага уздзеяння вот з іх боку. І далей вот кажа пра дзяцей. Але яна не сказала ў гэтым, што і без уздзеяння спецслужбаў ці без уздзеяння ўладаў. Ну, гэта такі пэўны знак. Другое, вось другі гэты зварот,
ён бачны зачытаны па паперцы, і што цікава, што і першы зварот, і другі зварот запісаны, хаця у розных, здаецца, антуражах, розных інтэр'ерах, але на ёй одна і тая ж, значыць, як это, я не спецыяліст у жаночым гардзеробе, ну, не кашуля, вопратка, да, одна і тая ж. Ну, зусім магчыма, калі чалавека адразу вывозілі, яна ёй засталася, так сказаць, гэта абсалютна можа быць, безумоўна, але вот такія набор таких вось драбніц, як бы, ён паказвае, у мяне абсолютно няма ніякага сумнення, што гэта запісана там у будынку ЦВК. Яшчэ адзін момант. Справа ў тым, што Светлана ўвесь час падчас гэтай выбарчай кампаніі казала і падкрэслівала, яна казала: я не палітык, я сімвал. І гэта было абсалютна правільна. Бо калі ўжо разбіраць яе, ну, выбарчую, там нават праграмы ніякай не было, калі разбіраць выбарчыя заявы, ну, прафесійнаму палітыку ці там, ну, любому проста, ну, там десяткі рэчаў, якія проста былі б недаравальны. Яна, як выглядала, не ведала нават значэння нейкіх там тэрмінаў палітычных, кшталту ілюстрацыя. Яна цудоўна проста выходзіла, так сказаць, сітуацыя перад журналістамі, але яна была непадрыхтаваная. Я гэта не кажу ў яе асуджэнні, я кажу, што, ну, па факце. І яна, і ў гэтым, як адзначаюць многія аналітыкі, і ў гэтым, безумоўна, была яе сіла. Яна абсолютно шчыра сказала, што я не палітык, я іду з адной мэтай правесці, так сказаць, перамагчы, а потым правесці новыя выбары. Яна вось не гуляла ў вялікага палітыка. Яна не, у прынцыпе, яна нічога, акрамя вось таго, што яна правядзе гэтыя выбары, яна народу нічога не абяцала. І казаць, што вось яна здрадзіла народу, значыць, сваім гэтым ад'ездам, я лічу, гэта неправамоцна. Яшчэ адзін такі момант. Вот, скажем, у іншай сітуацыі яна б магла паехаць і прыцягваць палітычную дзейнасць, бо на сённяшні дзень Светлана Ціхановская гэта, ну, во всякім разе, пад нумарам 1 электоральны, скажем так, апозіцыйны дзеяч, ці электаральна яна прадстаўляе вось Беларусь. Мы можам казаць пра гістарычную легітымнасць Рады Беларускай Народнай Рэспублікі, але гэта гістарычная легітымнасць, а ў яе электаральная легітымнасць, нават пры тых афіцыйных 10%, якія ёй выпісвае Ермошына, гэта вялізная колькасць людзей. Ну, гэта колькасць людзей, якая перавышае некаторыя краіны еўрапейскія, невялікія. І яна магла б, скажем, ну, сфармаваць ураду выгнанні, ці нейкай яшчэ палітычнай дзейнасцю заняцца, але я думаю, што ад гэтага не варта яе чакаць, бо зараз застаецца ў турме Сяргей. Гэта вот той элемент, якім, безумоўна, улады яе шантажуюць і будуць далей шантажаваць. Гістарычную сваю ролю, вот гэтую ролю абуджэння народа, яна, як я лічу, выканала. Сергей, ну и вот яшчэ тэма таксама она ўзнікае, уже некаторыя, так сказать, там робяць баннеры, там аватарки, Ціхановская наш прэзідэнт. Як ты лічыш, вот, да, людзі прыгадваюць сітуацыю, якая была ў Венесуэле, дзе Хуан Гуайдо быў абвешчаны прэзідэнтам, его нават в этом якасці прызналі некаторыя краіны. Вот такая сітуацыя в дадзеным выпадку адносна Ціхановскай. Магчыма, на твой погляд, вот хто-небудзь можа, хоть какая-то краіна, як бы в той ці іншай форме вот признаць, ці наўрад ці? Ну, я буду тады адказваць на гэта пытанне, крыху абстрагуючыся ад асобы самой Светланы Ціхановскай, а некаторыя, так сказать, фактары, універсальныя фактары, якія, як мне падаецца, ну, павінны прысутнічаць пры гэтым. Павінны, конечно, быць абсалютны падлік, дакладны, больш-менш падлік альтэрнатыўных, так сказать, галасоў, павінна быць прадстаўлена нейкая, відаць, лічба, пры тым, што па многіх, гэты фактар у значнай ступені ёсць па многіх участках, і не толькі ў Менску. Вот, скажем, зараз ідзе запіс па інтэрнэце, як прадстаўнік уладаў у Віцебску уламываў членаў выбарчай камісіі перапісаць пратакол на карысць
Лукашенко, а там просто перамагла, реально перамагла, не просто больше набрала, реально перамагла Тихановская. І ў іншых райцэнтрах таксама вот тут гэты фактор мог бы быць, але тут павінна быць поўная кансалідацыя грамадства на тым, што тая ці іншая асоба абраная прэзідэнтам. Відаць, з гэтым павінны пагадзіцца і, вось як ты ўжо сказаў, нейкія міжнародныя інстытуцыі, і, безумоўна, з гэтым павінны пагадзіцца нейкія кіраўнікі нейкіх дзяржаў, мінімальна хаця б той дзяржавы, якая дае ей прытулак, калі гэтая персона знаходзіцца на тэрыторыі іншай нейкай краіны, а не на тэрыторыі сваёй радзімы. Ну і, канешне, першая умова павінна быць воля вось самого абранага прэзідэнта, абранага кіраўніка. Ну, некаторыя фактары тут, напэўна, могуць мець месца, а некаторыя фактары, вот у тым ліку і воля самой Светланы Тихановскай быць абраным, лічыць сябе абраным, дамагацца гэтага і прызнанню міжнароднай супольнасці. Магчыма, і такое жаданне ёсць, але яна пастаўленая, зноў жа скажу, шантажом. Я перакананы абсалютна, вот рэжце мяне, што гэта быў дае шантаж, і ён працягваецца, бо Сергей Тихановскі ў турме. Яна пастаўлена ў такія умовы, што яна гэтага просто вот зрабіць не можа. Ёй толькі можна выказаць па-чалавечы спачуванне. Я вот, любы з нас можа уявіць сабе, што гэта азначае, ведаць, што ты, нават альбо перамог на выбарах, што ты абраны па факце прэзідэнт, ці, скажем, за цябе прагаласавала там, вялікая частка насельніцтва, мінімальна ты праходзіш у другі тур і з шансамі на перамогу, і вось апынуцца ў такой сітуацыі, якой яна апынулася, гэта, безумоўна, вельмі вялікі псіхалагічны ціск. Я просто, як кажуць, здымаю капелюш перад гэтай жанчынай, вось, і вельмі спачуваю у звязку з тым, што ёй зараз даводзіцца перажыць, і, дай Бог мне памыліцца, але мне так здаецца, што гэта для яе яшчэ не канец. Ну, а мой адказ на вот маё уласнае пытанне все ж таки хутчэй не чым так. Маецца на увазе наконт хоць какой-то формы прызнання. Бо размова зараз ідзе пра дзесяткі, магчыма, сотні участкаў, на якіх вот ёсць пратаколы, дзе як бы відавочна пераможца Тихановская. Але ўсяго выбарчых участкаў за 5000. Это значыць там адсотак, можа быць, там 10%, но это не большасць участкаў. Так, можна паліталагічна экстрапаляваць, што калі вот на, скажем, 100 участках она перамагла, то она не могла так прайграць, хутчэй за ўсё она перамагла і цэлым па краіне. Але это як бы развагі. Дзяржавы не прымаюць рашэння на падставе нейкіх імплікацый, экстрапаляцыі, развагаў. Все ж таки як бы, калі вот казаць пра Венесуэлу, там так склалася, што быў парламент, всеми прызнаны, і этот парламент як бы прыняў пэўнае рашэнне. І як бы узнікла дылема паміж рознымі афіцыйнымі легітымнасцямі. Вот вырашыў парламент так, а вот вынікі прэзідэнцкіх выбараў такія. А тут як бы вот ёсць афіцыйныя вынікі, якія агучыла Ярмошына, а з іншага боку невялікая частка бюлетэняў, скажем, невялікая частка пратаколаў, якая сведчыць хутчэй за ўсё пра яе перамогу, но я думаю, что не настолькі. Так что я думаю, что калі зноў прызначаны пасол Злучаных Штатаў прыедзе ў Беларусь, хотя, магчыма, яна не будзе спяшацца, але калі паспяшаецца, умоўна кажучы, заўтра прыедзе, яна думаю, што вручыць даверчыя граматы Лукашенку. Так, Юра, я вось пра гэта адразу сказаў, што тут гэтага першага галоўнага фактара, так сказаць, не хапае. Не хапае з той прычыны, што, найперш, што не былі дапушчаны назіральнікі па большасці участкаў і гэтак далей. Тут, ведаеш, тут яшчэ можна прывесці прыклад з беларускай найноўшай гісторыі. Я маю на ўвазе 99 год, калі в эміграцыю ў Літву, таксама ў Літву з'ехаў легітымны, абсолютно, причем ніхто не там сусвет зусім, сусветная супольнасць, заходняя дэмакратыя,
зусім не ставіла пад сумнеў ягоную легітымнасць. Я маю на ўвазе спикера Верховного Совета Семена Шарэцкага, парламента 13 склікання, Верховного Совета 13 склікання. І ён пэўны час жыў у Літве, ён там успрымаўся як по Конституції, так сказать, вось другая асоба, як нават легітымны кіраўнік краіны, бо Лукашенко быў пад сумневам пасля гэтага ягонага рэферэндума 96-го года, і яму была ахова прадастаўлена і гэтак далей, але і вось нават у гэтай варыянце там былі пэўныя праблемы ў яго настолькі вялікія. Я маю на ўвазе вот якраз з прызнаннем з іншымі краінамі і шэраг іншых, так сказать, чыста прававых і юрыдычных аспектаў, што, як мы ведаем, потым ён скончыў фактычна сваю дзейнасць і сышоў у прыватнае жыццё, з'ехаў з сям'ёй у Злучаныя Штаты. І яшчэ адзін момант, вельмі, мне здаецца, важны, што вот мы ўжо недавно говорили с тобой про гэта, што вось асаблівасць цяперашніх пратэстаў масавых у тым, што яны як бы адбываюцца без уплыву, з боку, скажем, аб'яднаных штабоў ці без уплыву нейкіх канкрэтных палітычных лідараў. Вось тое, што улады выціснулі з Беларусі Ціхановскую, мне падаецца, гэта тут яны, калі хацелі гэтым збіць свае пратэсты, мне так падаецца, што яны не дасягнуць мэты, калі нават не наадварот. Калі нават не наадварот, бо ўсе, хто можа разумець, зразумеюць, што на яе быў ціск, нават калі вот гэтую заяву другую сёння пакажуць па тэлебачанні, я думаю, што пакажуць. Яшчэ адзін, вот я хочу сказаць такі момант з гісторыі ўжо Савецкага Саюза. Вот таксама мы неяк пра гэта гаварылі. Увогуле ў гісторыі, вось нават сусветнай, я ведаю апошніх стагоддзяў толькі адзін прыклад, калі чалавек утрымаўся пры шантажу дзецьмі. Калі у пачатку 70-х гадоў Солженіцыну прыгразілі, нібыта там ад нейкай радыкальнай ісламскай ці якой групоўкі, што заб'юць, выкрадуць і заб'юць яго дзяцей, нават штосьці для гэтага рабілася. Гэтая, умоўна кажучы, групоўка сидзела на Лубянцы ў форме палкоўніка, падпалкоўнікаў, генералаў КДБ ці ў цывільных касцюмах. І калі яму прад'явілі такую прэтэнзію, так сказаць, і чакалі, што на гэтым ён спыніць гэтую гісторыю з архіпелагу ГУЛАГам, Солженіцын сказаў: вы пагражаеце маім дзецям, што вы іх заб'еце? Добра, перажыву. Двое, это для мяне будзе вялікая трагедыя, але гэта меншая трагедыя, чым трагедыя мільёнаў, якія загінулі ад камунізму ў сталінскім гэтым ГУЛАГу. І у КДБ просто, потым это ўжо было, так сказаць, успамін апублікаваны, яны просто прыйшлі ў шок. І яны спынілі гэтую, так сказаць, аперацыю. І потым пасадзілі Солженіцына. Спачатку прывезлі на Лубянку, зачыталі яму там рашэнне прэзідэнта Верховного Совета аб пазбаўленні яго грамадзянства ці высылцы за мяжу. Прывезлі ў аэрапорт, пасадзілі ў самалёт, вывезлі ў Швейцарыю, там, так сказать, спусцілі па трапу, і яго таксама вывезлі ўлады. Хто-небудзь прэтэнзію прад'явіў Солженіцыну, што вот я зараз чытаю, Ціхановскую вывезлі улады. Я не параўноўваю Ціхановскую з Солженіцыным, я кажу пра мадэль гэтага вывазу. Абсолютно ясно, что як ён быў выштуркнуты з краіны, так і яна была выштуркнута з краіны. Сергей, я хочу працягнуць ту твою думку, бо сапраўды, я яшчэ раз паўтараю, яна не заклікала да пратэстаў, яна не далучылася да іх першы дзень, скажем там, яна не выйшла на плошчу, не выйшла на вуліцу, яна нават не сказала, што я вас падтрымліваю, я, так сказаць, я з вами, хаця і не асудзіла ні тады, не в этой своей заяве. И на твой погляд протесты, як на іх паўплывае тое, што, скажем так, сімвол аказаўся цяпер за межамі Беларусі і сімвол заклікаў, фактычна спыніць пратэст.
Я думаю, што вось тыя людзі, якія выходзілі пазаўчора, выйшлі учора, напэўна, безумоўна, нават я скажу, я в гэтым перакананы, яны выйдуць сёння, яны выходзяць не столькі за тое, што каб вот прызналі нейкія лічбы Ціхановскай, і нават ужо, вот як можна было бачыць, ужо нават не за справядлівыя выбары, хаця і за іх таксама, але галоўнае іх патрабаванне, якое ўчора гучала, сыходзь. Ну, зварот да Лукашэнкі сыходзь. Ад таго, знаходзіцца Святлана Ціхановская на тэрыторыі Беларусі ці не на тэрыторыі Беларусі, ад гэтага, як мы ведаем, гэта ніяк не паўплывала на рашэнне Лукашэнкі сысці. І відавочна не паўплывае. Таму вось гэта галоўная матывацыя гэтых пратэстаў яна застаецца. Значыць, гэта, ва ўсялякім разе, калі мы гаворым пра яе ад'езд, на гэта я перакананы абсалютна ніяк не паўплывае, вот проста ніяк. Наадварот, вот мы бачым, што вот сёння пачаліся ўжо нейкія страйкі на нейкіх заводах. Мы з табой памятаем, гэта было на нашых з табой вачах у красавіку 91-го года, як пачынаўся тады страйк з аднаго завода, з другога, потым это ахапіла ўсю Беларусь. Ну, так што тут я яшчэ раз другі раз скажу, што не. Нават калі вось Ціхановская сыдзе з палітыкі, магчыма, гэта была умова, пастаўленая ёй уладамі, пакуль Ціхановскі в турме, каб з Ціхановскім нічога не здарылася, каб яна сышла з палітыкі, жыла там на захадзе прыватным жыццём, я думаю, што так оно і было. Нават калі яна цалкам сыдзе проста пераўтворыцца, вернецца ў свой ранейшы стан, так сказаць, вось, ну, прыватнага чалавека, хаця это ўжо не атрымаецца, она ўжо, так сказаць, ну, персанаж беларускай гісторыі. Нават пры гэтым вось алгарытм паводзін вуліцы, алгарытм пратэстаў ужо ад гэтага не залежыць. Мы нават не ведаем, як ён можа пайсці, але вот ад гэтага ён ужо не залежыць. Ну, і я хочу сказаць, што як бы адзін раз з ёй улады ўжо пралічыліся. Калі ее зарэгістравалі, то меркавалася, што ну вот ідэальны спарінг-партнер. Хатняя гаспадыня, жанчына, ну як бы куды ёй. Но аказалася вот куды. Так што я бы па шчырасці не спісваў яе з рахункаў, негледзячы на яе ад'езд і на гэтую заяву. А за далейшым развіццём падзеяў сачыце на сайце Свабоды, свабода.орг. З вами былі я, Юрый Дракахруст і Сергей Навунчык. Да пабачэння. Усяго добрага.